Так вот, гэта трэба зразумець, што мы, беларусы, наш лёс, наша будучыня, наша культура, наша існаванне залежыць ад нас саміх. Толькі у галовы набэсцілі Москва столькі людзям, што яны не могуць зразумець, зачем этот язык говорит. Наша будучыня, дзе нам быць? Наша будучыня, наш дом, это Беларусь. Цяжка каму, а калі было лёгка. Але я паўтараю, нас шмат, нас каля 3 мільёнаў за мяжой. Вот мы живем у асноўным у дэмакратычным свеце. Ну, і пераследуюць нас, но нічога, не забіваюць. Бо яны ж не вечныя, все гэтыя Пуціны і гэтыя самыя хакеісты. Іх не будзе. А мы вернемся ў наш дом і пабудуем яго, адбудуем яго лепшы, чым ён быў. Вот так вот. Мае вітанні, шаноўнае гаспадарства, з вами Алесь Пазняк, і гэта беларускі крок. На гэты раз у фокусе крока другая частка падземных гутарак з лідарам нацыянальна-вызвольнага руха «Вольная Беларусь» Зяноном Станіславовичем Пазняком. Мы гутарым на эміграцыйна-палітычныя тэмы. Зянон Станіславович адказвае на пытанні сённяшняга часу. Зенон Станіславович, давайте зараз поговоримо про такую важную тему, як імміграція. Ви шмат год ужо знаходзіцеся самі ў эміграцыі з 96-го года. І ведаеце, калі я гляджу відэа з вами на розных YouTube-платформах, там звычайна людзі пішуць каментары, як добрыя, сімпатыі, так і негатыўныя такія каментары. І я б негатыўныя каментары, ёсць такая група, а што ён рабіў усе гэтыя гады, знаходзячыся ў эміграцыі. Што б вы адказалі такім людзям? Это не моя праблема. Это іхныя праблемы. Яны нічога не ведаюць і задаюць пытанне. А што ён рабіў? Вот возьмите, почитайте. Потому что я человек публичный. Все, что я раблю, оно не тайное. Оно все надрукованное, оно все есть. Вот. Тому займайтеся самоадукацией, будьте культурными людьми, читайте, есть магчымасці, и не задавайте глупых пытанняў. Свое невежество не выносьте у основу этих самых своих пытанняў. Тому я про это не хочу нават говорить. Я ведаю, что я рабіў, и ведаю, что я зрабіў, и что я раблю. Вот. А перад людзьмі, які нічого не ведаюць і не хочуць ведаць, ім бескарысна нешта гаварыць. Потому што яны ўсё роўна нічого не будуць ведаць, ім это не патрэбна. Таму яны задаюць такія пытанні. Скажыце, вы доўгі час жывеце на дзве краіны. Польшча, Злучаныя Штаты Амерыкі. Якая розніца паміж Еўропай, Польшчай і Злучанымі Штатамі? Дзе цяжэй, дзе лягчэй? Вот. Што б вы адказалі на гэта? Ну, яны розныя грамадствы. Ось, таму розныя магчымасці. Ну, ось, але лепш за ўсё ў Беларусі. Мне здаецца, лепш было б, каб можна было б жыць нават у этой вот лукашысцкай Беларусі, каб там быць. Вот. Но там немагчыма быць. Себе просто пасадзяць альбо прыб'юць. Вот, толькі таму. Вот. А пытанне, дзе лепей, дзе горай, я нават не задумваўся над гэтым, таму што аднолькава, як асабіста для мяне, дык аднолькава цяжка і там. Але на гэта не звяртаеш увагі, таму што не будзеш ты там засяродзівацца, што табе цяжка там ці што. Трэба рабіць работу, якая дапамагае нашым людзям, нашай бацькаўшчыне, будучыні. Магчымасці розныя. На мой погляд, большая магчымасці ў Европе. Таму што бліжэй да Беларусі, болей магчымасці непасрэднага кантакту з людзьмі. Уплыву, пэўнага. Уплыву. Можна выехаць у балтыйскія краіны, на Украіну можна выехаць. І там болей беларусаў. У адной Варшаве 100 000. Разумееце? Таму гэта вельмі важна. І мае значэнне поясны час. Бо вот мы з вами говоримо, у Беларусі ноч. Разумееце, это вельмі цяжкі контакт адбываецца в Амерыкі з Беларусі, толькі контакт праз
тэлефон, праз інтэрнэт. Гэта не кантакт, павінен быць чалавечы кантакт. Таму калі трэба было напісаць праграму «Вольная Беларусі», то я паехаў у Варшаву, пісалі 1,5 года, разоў 5 ездзілі ў Беласток і збіралі ўвесь калектыў. Мы збіраліся, усе сядзелі за сталом, абмяркоўвалі, таму мы напісалі, бо это заканадаўчая праца. А у размовах праз YouTube там ці што, это праз тэлефон, гэта не атрымаецца, павінен быць кантакт. Кажу саму сутнасць. Для таго, каб сур'ёзную работу рабіць калектыўна, трэба, каб калектыў сядзеў за адным сталом, каб спатыкаліся і гаварылі, абмяркоўвалі праблемы. Вот. А ўжо другое пытанне, якая якасць калектыву, ці могуць яны, як кажуць, абмяркоўваць усё. Но ва ўсякім разе я пастараўся сабраць калектыў якасны, які разумее з паўслова, якія могуць абмеркаваць, прыйсці да пэўнага выніку і пагадзіцца. Вот. І гэта ўдалося. Я лічу, што праграма, якую мы стварылі «Вольная Беларусь», это аснова «Вольная Беларусь». Вот па гэтай праграме, калі будуць разумныя людзі, вот, і будзе будавацца «Вольная Беларусь». Там аснова закладзеная. Яе стваралі заканадаўцы. Асноўныя это нашы дэпутаты незалежнасці з Верховного Савета, якія яшчэ жылі, некаторыя жывуць. Вот недавно Мікола Крыжановскі ўжо памёр. Ён працаваў у нашай групе. Таму для вот такой працы палітычнай, безумоўна, трэба быць у Еўропе. Іншая справа, што у Еўропу у палітычным сэнсе, то яна, як кажуць, вялікай ролі. Там няма зараз ні палітыкаў сур'ёзных, і вялікай ролі яна не адыгрывае. Амерыка ўсё ж такі это краіна высокай палітычнай культуры. Вось, і яна мае ўплыў на палітыку ўсяго свету. Рэальна. І, конечно, тут таксама важна мець кантакты. Раней, калі я тут у 90-х годах, усё это іграла ролю. Цяпер это стала цяжэй. Вот, але ўсё роўна роля Амерыкі застаецца вядучай у глобальнай палітыцы. Зенон Станіславович, у 2020 годзе, ну, усе мы ведаем, якія падзеі адбыліся ў Беларусі. І сацыёлагі, палітолагі называюць розныя лічбы, але ў прынцыпе усе сыходзяцца на адным, што каля 1 мільёна беларусаў пакінулі сваю бацькаўшчыну па розных прычынах. Вось, скажыце, на вашу думку, ці варта было ў 2020 годзе выходзіць на ўсе гэтыя шэсці, мітынгі, пікеты вулічныя, ці трэба было назапашваць сілы, быць незгодным з рэжымам і проста чакаць якога-то шанса? Я маю на ўвазе агульна для нашага народа. Гэта ўзнікла даволі стыхійна. Это па-першае. Але з другого боку, это рыхтавалася з Масквы. І дастаткова сур'ёзна. Я пра гэта ведаў ужо ў лютым 2020 года. З дакладных крыніц з Масквы. Што рыхтуецца такая справа, якая, магчыма, выкарыстае масавы пратэст, і будуць забітыя некалькі амонаўцаў, і будуць масавыя рэпрэсіі на гэтай глебе, вот уздыму, каб падняць народ, будзе зменена ўлада Лукашэнкі. Я гэта ведаю, я то ўспрыняў сур'ёзна, таму што, ну, ёсць розныя, кажуць, фікцыі, якія там пускаюцца разведкай, ўсё, але то, што тады я ўспрыняў сур'ёзна, я ўбачыў, што это ўжо рыхтуецца. Калі выбары пачаліся, з'явіўся гэты Ціхановскі, пачалася вот гэтая кампанія, заўважылі такога бабарыку, пачалі яго там, нейкія там мецэнацкія рэчы пытаў рабіць. Рыхтуецца некая асоба, мы это бачылі ўсё. Вот. І гэта ўсё рыхтавалася для пачатку, для захопу Украіны. Вот. У 2020 годзе Москва ўжо рыхтавалася для таго, каб захапіць Кіеў, Украіну. Для гэтага ў іх былі праблемы з Лукашэнкам. Лукашенко ненадзейны.
Вот. Ну, тады якраз гэтыя дарожныя карты, там все это праблемы. Ён жа для іх быў цяжкая асоба. Ён гатоў, як кажуць, знішчыць усю нацыю, але ўладу, каб была толькі ў яго. Вот. І таму былі пэўныя праблемы з гэтым сатрапам, які быў, як яны казалі, наш сукін сын. Но для того, каб бездакорна правесці аперацыю захопу Украіны, ім патрэбна была плацдарм. А тут узнікалі праблемы наконт плацдарма. Напасці на Кіеў з боку Беларусі. От. І каб не мець ніякіх праблем, лепш за ўсё было б на гэтым этапе змяніць Лукашэнку, мець свайго чалавека. Яны яго рыхтавалі з 16-го года, гэтага чалавека. Это дырэктар Белгазпромбанка Бабарыка. Вот яны яго рыхтавалі, сістэма ўся это, ўсё добра ведаем, бачылі. Назіралі яго у клубе Імагуру на фабрыцы. Все это, наши люди это отсочивали, наша партия. Вот, мы это ведали. Ну и что? И вот это и пачалося. Вот, притым ГБ ніколі не кладзе яйкі ў адзін кошык. Это элементарная рэч, ёсць дубляжы, ёсць розныя варыянты. Дублёрам быў Цапкала. Ішлі двума. Яшчэ быў там Ціхановскі, все это было. Вот. Ну і што? І гэта вельмі была небяспечная сітуацыя. Таму што глядзіце, што адбывалася. Вельмі добра была падрыхтавана кампанія Бабарыкі. За некалькі дзён сабралі подпіс. Была падрыхтавана ўся эта пятая калона, ўся агентура, ўсе тыя, прыязджаў жа перад гэтым такі Бабіч, быў паслом, это разведчык расійскі. Яны, да гэтага было 18 рэзідэнцый расійскіх, яны адкрылі яшчэ больш, была поўная апрацоўка, падрыхтоўка, і хуценька сабралі гэтыя галасы. І вот што адбылося. Адбылося то, што Лукашенко ўжо ўсім у пячонцы сядзеў, і людзі падтрымлівалі Бабарыку, бо Лукашенко ім не быў ужо не патрэбны. Ён же тут дармаеды тут былі, тут ковід, ён же народ вельмі расчараваўся. Ты, які яго нават падтрымлівалі, што ён пачаўся ты ковід, 1000 людзей памерлі, а Лукашенко ж пальцем не шавяльнуў. Какие, говорит, вирусы? Я же не вижу никаких вирусов. Ну, ведаеце эту историю? Ну так. И гэта народ абазвавала все. И под гэтую марку Бабарыка меў бы вялікую падтрымку. Я не меў падтрымку, сапраўды. Супраць Лукашэнкі, вот Бабарыка. Вот. И уявіце сабе, што, скажем, ну, допустим бы не прайшоў бы Бабарыка, там Лукашенко зрабіў што, но маса пайшла по яго падтрымку. І такім чынам, падтрыманы народам Бабарыка, это быў легітымны прэзідэнт. Разумееце? Ну так. А што такое Лукашенко? Лукашенко нелегітымны, не знаны Захадам. Усе тыя дагаворы, якія заключылі, по Белтрансгазу, там, усе тыя 28 тых дарожных карт, усе тыя саюзныя государства, усе, што яны заключалі, это ўсё называецца юрыдычна нікчэмнае на юрыдычнай мове. Это все ерунда, мы это все откинем. И расейцы гэта цудоўна разумеюць, што палітычна яны абапіраюцца на этого свайго сатрапа, но забяспечыць гэтую стабільнасць сваіх там, заваёў, як яны думаюць, будзе вельмі цяжка, таму што ён нікчэм, тут няма юрыдычнай асновы, ім это трэба. І вот калі яны праводзяць такую аперацыю, што уводзяць свайго чалавека, які легітымны, народ яго падтрымаў бы. Ён падтрымліваў яго, народ быў супраць Лукашэнкі. Ну, тады ўсё, тады спакойна яны пачынаюць напад на Кіеў, на Украіну, а гэты Бабарыка і казаў, што все беларусы хацят аб'ядзініцца і будуць шчаслівы. Ну, гэта ж все вядома, можна цяпер яшчэ паглядзець у інтэрнэце. Вот. Таму гэта была вельмі небяспечная афёра. Вот. Чаму яна не сыграла? Две прычыны. Чаму? Першая прычына. Лукашенко не дурань.
Для захавання ўлады ён гатоў пайсці на любое злачынства. Ён адразу аднаго і другого. І цапкала, правда, ўцёк. І гэтага, і Бабарыку, і турму. І гэтага самага Ціханаўскую турму ўсіх пасадзіў. Ён паказаў Пуціну, што ён будзе змагацца да канца за сваю власць. Такім чынам ён прыняў ужо вот этих, як кажуць, гульцоў з ігравой пляцоўкі. Так? Так. А што адбылося далей? Адбылося далей тое, што адбылася нацыянальная кансалідацыя. Народ выйшаў пад бел чырвона-белым сцягам. Як толькі пачаліся гэтыя дэманстрацыі, я тут жа тэлефанаваў нашай партыі, дзе мог нават у мясцовыя суполкі, каб уся партыя прыязджалі з іх, выходзілі з бел чырвона-белымі сцягамі. Это камертон. Бо гэта нармальны сцяг, людзі это ведаюць. І гэта як сцяг пратэсту супраць Лукашэнкі. Усе пратэсты ішлі пад 100-метровыя сцягі шылі. І гэта кансалідавала, нацыянальна кансалідавала. І што? І гэта напалохала Пуціна. Разумееце, што адбылося, што падтрымаць гэты пратэст небяспечна. Яму было падтрымаць, знаеце. І ён выбраў варыянт яшчэ лепшы для сябе. І ён сказал, вот видишь, ну, тебя сейчас не будет. Вот 1 000 000 людей вышел. Вот. И он его выратовал, Лукашенко. И Лукашенко стал полностью залежный от Путина. Полностью. Потому что как не Путин, его бы не было. И все, ну, Бабарыка сидеть, окей, не будем с тобой спорить, парень. Но мы тебя поддержим. И все. И после этого яны призначают вучэнне. Гэтае у 22-м годзе. Уводзяць войскі нават з Хабаровска, там, ну, з далёкага ўсходу, Бурата, ўсіх туды прыцягнулі, ўсё ж ясна было. Все, і пайшлі на Кіеў. А Лукашенко ўжо пальцам не можа шевельнуць. Вот што адбылося. Значыць, з таго, што магло быць, адбылося дрэннае, але не самае дрэннае. Бо самае дрэннае было б, каб быў бы Бабарыка. І тады, праз 6 месяцаў, мы не мелі б ужо незалежнасць. Ён быў легітымны. Правялі б рэферэндум, так як у Донецку. І все, і гэты народ увесь, які за Бабарыку, ён это падтрымаў бы. І Беларусь як дзяржава не існавала б ужо. Все. І это канцы нацыі. Это жудасна. І Захад увесь падтрымаў бы. Захад падтрымаў бы, вся Европа, все. Вот якая была небяспека. Таму тое, што здарылася, это дрэнна, это рэпрэсіі, это самы Лукашенко застаўся ўсё. Но заставася дзяржава. Заставася дзяржава, незалежнасць, суверэнітэт і магчымасць збавіцца ад рэжыма, магчымасць збавіцца ад расійскай акупацыі і перспектыва. Так вот, тое, што магло быць, яно магло быць нацыянальнай катастрофай. Это не было б дзяржавы, не было б все. І я паўтараю, Захад прызнаў бы это ўсё. Таму што гэта ўсё ішло б, так сказаць, ну, пад такой... Ён легітымны быў. Тут былі парушэнні закона, бо яны не можна праводзіць рэферэндуму вот пра такія, там, пра мову, пра ўсё. Но на гэта начхалі б. Мы ж бачым, як сябе паводзіць Захад. Вот. Все. І як толькі мы гублялі б дзяржаву, як тут вайшла б эта валасатая расійская арда, все, ўжо ў гэтай сітуацыі мы не падняліся. І Украіне канец адразу. Украіне б адразу быў канец, все, і все пагадзіліся б. Яны ж пагаджаліся, калі на Кіеў пайшлі рускія войскі, Зеленскаму ж прапанавалі самалёт і выезд. Так. Это еще добра, што Зеленскі аказаўся, як кажуць, ну, крэпкім арэшкам, што сказаў, нам патроны трэба. Вот. А так бы все-таки Крым здалі ў 15-м годзе. Здалі Крым і все. Ну, правда, і украінцы здалі, каб супраціўляліся, так этого б не было. Ну, што ж. Вот. Таму вот гэта гісторыя, якая адбылася, яна дрэнная, але магла быць яшчэ горшая. Вот у чым справа. Гэта сітуацыйны аспект, які адбыўся. І другі аспект – это палітычны аспект. У Беларусі за гэты час падрыхтоўкі да выбараў 2020 года
приехал Бабич, там все это. Была падрыхтованая моцная расійская апозіцыя. Фронт быў знішчаны, ну, не до конца. Была наша партия, потом, вот, але нас отсунули у бок, а основную оппозицию она была пророссийской. И появились и Бабарыка, и появились и гэты, и Цапкава, и белые ленточки, и белые браслеты, и Путин мудрый, и Россия нам поможет. И если Путин нам поможет, будет национальным героем. Они что-то говорили. Разумеете, как знести Лукашенко. Все это, ну, мышление люмпинское. Вот. И потом, я уже про это говорил не раз, что когда этот вариант провалился с Бабарыком, вот, вариант с Цапкалом провалился, и вот этот запасный вариант с Тихановской спрацавал. Разумеете, спрацавал, ну, не до конца. Не до конца. Не атрымалася. Путин не досягнул то, что он хотел по первому варианту. Вот. Але запасны варыянт, што ён узяў за шкірку этого самого Лукашэнку і полностью пад яго, і зараз, як кажуць, вайну пачалі, ўсё роўна гэта асталося. Вот. Але для нас гэта варыянт з двух дрэнных варыянтаў, для нас гэта варыянт лепшы. У нас ёсць перспектыва, і ёсць перспектыва ў Захада і Украіны перамагчы гэтага мордара. Вот. Калі б гэтага не адбылося, а калі б от выбары былі быў бы Бабарыка, зусім быў бы другая карціна свету. Не было б ні вольнай Беларусі, ні вольнай Украіны. І Захад з гэтым пагадзіўся б. Зенон Станиславович, вы за час войны ва Украине были там 3 разы с визитами. Распавядзіце про свае ўражанні, што вы там убачылі, які стан? Ну, в принципе, у меня хорошее ўражанне. Я паважаю гэты народ, які змагаецца. Ось. І у палку мне добрае ўражанне. Я ж ездзіў там і ў Бахмут, і выступаў там, і быў, начаваў у батальёне Лісвін. Вот, ўражанне добрае, людзі ахвяруюцца, змагаюцца. Вось. Но, конечно, ёсць шмат праблем, якія залежаць не толькі ад украінцаў, але залежаць ад Еўропы, залежаць ад амерыканцаў. Вот. І можна розныя рабіць прапановы, як это што, але ўсё стаіць на месцы, мы это бачым. Вот. Таму ахвярна змагаюцца украінцы, шанец ёсць, і нашы хлопцы змагаюцца, ўсё. Вот. Вся сітуацыя, якая ўзнікла, гэта ад таго, ну, ад палітыкі Захаду, я б сказаў. Ад вельмі дрэннай палітыкі Захаду. З аднаго боку, Еўропа не гатовая да вайны, яна разброілася, это пацыфізм знішчыў увогуле іхную всю палітыку, іх і войска няма, няма чым нават падтрымаць Украіну. У Амерыцы таксама праблема была. Вот. Таму не выкарыстаны час, а час быў у 22-м годзе найлепшы. На пачатку. На пачатку. Можна было вырашыць это пытанне. Не было каму, бо такія пытанні павінны вырашацца, ну, палітыкамі, якія маюць розум у галаве і маюць палітычную волю. Вот. Но, на жаль, казалася, што гэтага не хапіла. Вот. І таксама ў 23-м годзе яшчэ была магчымасць. Это ўсё страчана. І нават тады, калі украінцы зрабілі вельмі хорошы ход, пайшлі на Курскую вобласць. Это вельмі хороший ход. Вот. Цяпер ужо палова яны страцілі, палова вобласці. Вот. І гэта не выкарыстана. І калі цяпер не будзе выкарыстана, ну, то это будзе недобра. Вот. Ну, але ёсць спадзяванне, што цяпер будуць людзі, якія разумеюць, што трэба рабіць, якія маюць палітычную волю і думкі ў галаве.
такія спадзяванні ёсць. Таму шансы цяпер ёсць хорошыя, але ізноў жа кажу, ўсё залежыць ад таго, якая будзе воля новай амерыканскай адміністрацыі. Таму што якраз сітуацыя, на мой погляд, яна будзе спрыяць добрым рашэнням. Па-першае, Пуцін, Расія ўбачыла, што будуць магчымыя нейкія перамовы. Но гэта дэкларуецца, што будуць перамовы там. Таму што калі прааналізаваць сітуацыю, то не павінна Амерыка ўступаць, не заключаць ніякага міра на Украине. Это пораза Америки. Это категорично, я думаю, все политики в Америке это повинны разуметь. Но во всяком разе то, что республиканцы это разумеют, но это відавочна, шмат об этом говорится. Тому это ситуация, якая не повинна быть. Вот, такая не повинна быть. Каб заключить мир у разе для Украины, покинуть там эти территории занятые, и все, абы был мир. Вот есть мир, и все добро, не воюем. Такое не может быть, это пораза Америки. А что такое пораза Америки? Это Китай, это Тайвань, это все рушится, бо уже свет не такий, який был 3 годы тому назад. Утворился вось зла, и яна мае активность, яна наступае. Разумеете? Вот. Тому тут ситуация показывает, и аналитики американские все кажут, что не можно такого робить. Хотя говорка идет об том, что вот тут, я думаю, это пока что просто такое словословие. Вот, а на самой справе будет прийматися то решение, якое треба прийматися, бо оно відавочне для. Вот. Тому это ситуація зараз, якби сприяє Америці і може посприяти Україні. Це один момент. Другий момент, російці це розуміють, і вони стараються, всі сили зараз кидають, щоб одобрати назад Курську область. Щоб до перемов прийти з відповідним узровнем, тому що зовсім другі будуть перемови, коли частка этой Курской области будет занята украинскими войсками. Зовсім другая ситуация возникает. Яны хочуць яе паправіць і умацаваць сваю пазіцыю сілы, і ўжо на гэтай аснове весці пэўныя перамовы. Яны так думаюць. Но з другого боку мы бачым назіранні такія, што Путін закусив цуглі зараз. Його вот эта курська пораза, його вибила ніяк з психічної рівноваги. Такое вот ураження, що він намірений, як кажуть, ісці до кінця і доказувати свою правоту. У сувязі з гэтым скажыце, вось ужо амаль 3 года вайны, ці можа быць усё ж такі Беларусь уцягнутая туды? Якія шансы на гэта? Думаю, што пакуль што сітуацыя такая, што не ўцягнуць. На сённяшні дзень не Але усе ж гавораць пра ядерную зброю, пра нейкі там дагавор, падпісаны паміж Лукашенко і Пуцінам, дагавор аб тым, што адзін аднаго абараняць будуць. Ці можа ён выкарыстаць Беларусь у якасці такога плацдарма? У іх ёсць жаданне неяк падставіць Лукашенку, і Лукашенко падыгрывае, што ён тут некае значэнне мае. Вот. У мяне сумненне, ці ёсць тая ядерная зброя ў Беларусі. Калі эта ядерная тактычная зброя ёсць, то гэта зброя расійская. І Расія нікому не аддасць права распараджацца сваёй зброяй. Це ж елементарна рэч. Про што вы гаворыце? Про якія вы кнопкі гаворыце? У тактычнай ядернай зброі ніякіх кнопак няма. Ёсць рашэнне таго, хто валодае зброяй, яно перадаецца военным структурам, генералам, і генералы прымаюць рашэнне, і ўсё. Вот. Кнопкі ніякай няма. У прынцыпе,
генералы могли б, як кажуць, і самалічна прыняць нейкае рашэнне. Это не то, што, бо сістэма стратэгічнай зброі вельмі складаная, з этой кнопка ёсць. Але это не то, што націснуў кнопку, ўсё пайшло. Это не так проста. Усё. Вот. А тут вот, і тым не менш пачынаюць гаварыць сур'ёзна, і Лукашенко, і ўсё, што вот тут ядзерная кнопка, мы аднолькавыя, што Пуцін і я. Што вы гаворыце, панове? Хто ты такі? Это не твоя зброя, нават калі яна ў цябе ёсць. Ну, неяк людзі не ўключаюць мазгі. Таму я думаю, гэта ідзе такое словаблуд'е. Вось чарговая такая, ну, пагроза з боку Расіі. Ён жа ўвесь час палохае захад, што ён тут зараз зброю жыве. Вот. А з другого боку, жаданне нейкім чынам уцягнуць, загарадзіцца Лукашэнкам. Вот. Не ведаюць, як это зрабіць, але было, скажем, калі б, допустим, дайшло б да нейкага канфлікта, што будзе ўжыта тактычная ядзерная зброя, то вельмі добра было, каб, ну, неяк тут Лукашенко сыграў бы нейкую роль. І яна з Беларусі паляцела б там на Кіев, допустим, так? Ці на Варшаву. Ну, тады яснае дзела. Назад прыляціць па Беларусі. А Расія застанецца збоку. Вот і такая прымітыўная іхная палітыка. І таму яны, вот гэта вся такая ідзе маніпуляцыя, каб нейкім чынам гэтага Лукашэнку завязаць і каб неяк уцягнуць, каб з яго падачы, з яго тэрыторыі нешта некалі паляцела. Вот і ўсё. А на самай справе, паўтараю, зброя расійская распараджаецца і толькі Расія. І будзе, інакш быць не можа. Ніхто не перадасць зброю этаму вар'яту, каб ён сам распараджаўся. Не будзе такое, он што па Маскве пульне. Это і гэта магчыма. Вот, таму не, гэта сур'ёзна не ўспрымаецца. Зенон Станіславович, вы былі у палку імя Кастуся Каліноўскага. Ці уяўляе, на вашу думку, полк нейкую моц, і ці можа ён сыграць пэўную роль пры сілавым такім варыянце змены рэжыму ў Беларусі? Безумоўна. Безумоўна, розныя могуць быць варыянты. Полк можа сыграць ролю тады, калі успыхне такая вот ситуация подобная, скажем, як у 20-м годзе. Вот некая будзе зачэпка, нешта пачнецца, людзі выйдуць на вуліцу, скажем. Вот, ну, выйдуць нешта людзей за дзень. І вот калі гэта адбываецца, то тут дастаткова роты, тут не трэба палка. Вот. Все, ісці на дапамогу людзям, і ніхто не будзе за Лукашэнку класці жывот. Это калі ўзнікае вот такая ситуация. Вот. Калі такой ситуации не будзе, то, конечно, ни полк, ни дивизия ничего тут не зробіць. Это будзе вайна. И война дрэнная, потому что, может быть, паміж сваімі эта война пачаць, это не можна дапускаць. А вот калі ўзнікне такая вот ситуация, что выйдзе народ, и ситуация павісне, чаго не баяцца, вот, то тады дастаткова невялікай групы, якая будзе асновай, праціву не будзе, яна можа не абавязкова пачынаць ваеннае дзеянне, але яна можа вступіць у перамовы там з вайсковымі, з усімі, все. Это зусім другая сітуацыя. Вот гэта вельмі важна. Вот. Таму гэта вельмі важна, што ёсць такая у нас адзінка. Трэба яе ўмацоўваць. Я ўвогуле лічу, што калі б можна было яе пашыраць. Ну, тут шмат прычынаў, якія ну, у тым ліку і з украінскага боку таксама. Таму тут ёсць шмат такіх прычын, якія ну, не даюць пакуль што ну, магчымасці стварыць беларускую вызвольную армію. Хаця робіцца. Справа, все тут, армії няма, але вже є і форми, і погони, ну, все вже подрихтовано, вот, тільки армію створити. Вот. Але то, що є така бойова одинка, це батальйони, це реально воюють, вони реально воюють. І страти, і є опит, і все, це наша основа. Вот. Тому, коли успіхне у Білорусі народний уздим, вот гэты полк сыграе сваю ролю. І гэтага баяцца і лукашысты, все. Але тады будзе так, як яны адразу пачнуць перабувацца на хаду.
Не думайте, што будуць класці жывот. Ну, хіба будзе моцны Пуцін і моцная Расія, ну тады расейцы увядуць свае войскі. Але калі там будзе падаць, ну то ўсё. Хутчэй, чым засадам адбудзецца, хутчэй. Вось. І гэты варыянт магчымы. Зенон Станіславович, 2025 год у Беларусі чарговыя ў двух косцях прэзідэнцкія выбары. Банальнае такое пытанне, чаго чакаць, на вашу думку? Ну, выбары зараз праводзяцца як ваенная аперацыя. Таму што ён разумее, што могуць быць нечаканасці нейкія. Ён баіцца тых выбараў, і таму ён рыхтуе правесці гэтыя выбары з яго гледзяшча бездакорна для захавання сваёй улады. Таму будуць выведзены і войскі адпаведныя, ну, пра тое, што напісана. Все ж яны робяць. І міліцыя, і ўнутраныя войскі, і ОМОНы будуць прысутнічаць, і будуць бясплатныя аўтобусы, бясплатныя тралейбусы, каб прыехалі. Я думаю, можа, яшчэ на участках бясплатную яду зробяць, а можа, і гарэлку. Вот. Таму што вельмі ім важна, каб все-таки прыцягнуць людзей. Хоць яны баяцца, шмат людзей баяцца, але наладзіўшы поўны кантроль і настрашыўшы людзей, бо, канешне, калі будуць войскі стаяць, будуць усё, людзі будуць баяцца, безумоўна. Вот. Але з другого боку ім вельмі важна было, бо для чаго выбары? І для чаго раней праводзяць? Каб нейкім чынам пусціць пыл у вочы, што ён ужо легітымны. Каб потым на гэтай аснове гаварыць, што ён атрымаў легітымнасць. І першая задача – гэта каб шмат людзей было, каб людзі прыйшлі на выбары. Трэба гэта будзе засведчыць ім. І таму для іх гэта вельмі важна. І вот тут уступілася вся эта іхная агентура, усе гэтыя вот офісы, там Ціхановскіх, усіх яны ж тут давайте пойдем на выборы, скажем усім сваю не, усіх выкрэслім. Это старая метода агентурная. Вот усе яны працуюць практычна на Лукашенку. Это практычна ідзе справа на яго легітымізацыю. З этого нічого не атрымаецца, таму што, ну, не толькі ж гэта вырашае, але гэта будзе для яго пэўная зачэпка. Народ же пришел, вот он же пришел, он же проголосовал. Разумеете, это возникает такая вот ситуация, что они будут иметь певную магчимость, но пропихивать, что они уже тут имеют некую легитимность. Это основная задача. Вот. Я думаю, что они это проведут. Что датычыць, пойдут люди, не пойдут, ну, там, где заполохают, где привезут, не будзе массового приходу. Вот, але все ж таки певную частку яны зробяць. Вот, і гэта важна таксама для Лукашэнкі на выпадак вот тых размоў, якія вядуцца наконт сканчэння вайны. Бо для яго важна прысутнічаць на перамовах аб міры. У якой ролі? Невядома, ў якой ролі. Якой ён хоча ролі, ну, можна зразумець, якой ён хоча ролі. Але сітуацыя ў тым, што рэальна, калі б, допустим, адбыліся такія перамовы аб міры, ён там павінен прысутнічаць. Іншая справа, яму трэба прыдумаць нейкі статус. Бо не можа збірацца Амерыка, Расія, Украіна і праводзіць перамовы, дзе можа вырашыцца лёс Беларусь. Это мы ўжо Рыгу мелі ў 21 годзе. Мы ведаем, што это такое. Таму ён павінен прысутнічаць. Беларусь у вайне не ўдзельнічае. Это не ўдзельнік вайны. І вся эта дэмагогія, якая там як бы спасылаюцца на то, што вот садзейнічае з тэрыторыі ўсё, яна палітычна нікчэмная, юрыдычна нікчэмная. Таму што сітуацыя тут не такая, як у Францыі, не такая, як была ў еўрапейскіх краінах. Беларусь акупаваная, і супраць этой вайны мільён людзей выходзіў. Это сур'ёзная справа. Народ супраць этого.
Лукашенко выконуе роль акупацыйнай адміністрацыі. Войскі беларускія не ўдзельнічаюць у вайне. Беларусь не ўдзельнічае рэальна. Вот. І ўся это разуменне, рэжым адно, народ другое. Элементарныя рэчы, і гісторыі мы это ведаем, а з Францыі як адбылося. Значна горай, чым у нас. Вот. Таму гэта сітуацыя даказуема, калі будуць людзі, якія будуць там гэта даказваць. Калі там буду я, а я гэта не выпадкова кажу, Карач сказала, што трэба, каб Пазняк быў такі вэрхал падняўся, ай-яй-яй. Гэта, калі б там быў бы я б гэта пытанне, скажем, мог бы паставіць. Яно мела б значэнне, чыста, так сказаць, тэарэтычнае, палітычнае. Таму што там, чаму павінен прысутнічаць Лукашенко? Таму што за ім ёсць рэальная ўлада. Рэальная ўлада ў Беларусі – это Лукашенко. Ён нелегітымны, ён не прызнаны нікім, не прызнаны народам. Але ўлада ў яго – это рэальнасць. І ў палітычных справах і ў ваенных гэтую справу трэба ўлічваць рэальнасць. Таму ён, як чалавек рэальнай улады, павінен там прысутнічаць. Процівавагай гэтаму павінны быць людзі, якія з'яўляюцца альтэрнатывай яго палітыкі, якія стаяць на пазіцыях дэмакратыі, свабоды, якія стаяць на пазіцыях народа. І ён стаіць на пазіцыі сваёй улады, валодае рэальнай уладай. Павінен быць чалавек, які стаіць на пазіцыях народа. Ён не валодае уладай. Ён проста яго прадстаўнік, але ён павінен там быць. І таму Карач правільна паставіла пытанне. Ён павінен там быць. І хто там павінен быць? Я лічу, калі мы кажам пра перамовы, па-першае, там дакладна павінен быць Зенон Пазняк. Потому что гэта чалавек, які стаяў менавіта змагаўся за незалежнасць Беларусі, і я лічу, што ў гэтых перамовах ён будзе, як ніхто, менавіта абараняць нацыянальныя інтарэсы Беларусі. Хто яшчэ, трэба думаць, але што Зенон Пазняк павінен быць вось у гэтай дэлегацыі, я думаю, што гэта будзе у любым выпадку дэлегацыя. Гэта так. Хто там будзе? Ціхановская? Вы што, смеецеся? Вот яны залезлі ў тупік. Яны нікога больш не могуць паслаць, як вот гэтага чалавека. І яны шалеюць цяпер. Я разумею, што з этого нічога не будзе, але пытанне пастаўлена так, да якога яны былі не гатовыя, а жыццё паказала. Хто з вас будзе, гаспада, абараняць гэты народ вот так вот перад усімі, перад Пуцінам і Трампам? Хто? Лукашенко больш зробіць, чым гэта сам. Вот у чым справа. Таму гэта сур'ёзнае пытанне. І калі справа дойдзе да таго, што будуць пытанні аб міры, паўтараю, Лукашенко павінен быць, таму што рэальна за ім улада. І павінен быць прадстаўнік народа, які стаіць за народ. От такія прадстаўніцтвы павінны быць. Калі не будзе ні адных, ні другіх, это Рыга 21-го года. Это будуць вырашаць наш лёс. А Путин запатрабуе, што дайце нам Беларусію, мы готовы, Крым аддаць і все. Вот, і так жа будзе пастаўлена пытанне. І гэтага баяцца палітыкі, якія разумеюць, што так можа быць, яны ж ведаюць, што такое расійская палітыка. Вот, і гэтага баяцца. Таму от пытанне такім чынам стаіць. Вот. Ну, я думаю, пакуль што гэта чыста такая тэарэтычная палітыка, таму што не думаю, што ў бліжэйшы час дойдзе да нейкіх таких вот перамоў, про якіх гавораць канфармісты, што тут это на умовах России не можа быць міру. Бо это параза Амерыкі, параза ўсяго заходнього свету. Ну не можа это быць. Таму Амерыка будзе шукаць шляхі, каб да гэтага не дайсці, каб быў бы выйгрыш на баку Украіны. Пакуль што пра гэта не гаворыцца, як это будзе рабіцца, але такі план, напэўна, ёсць. Я так адчуваю, калі месяца 2 таму Зеленскі спатыкаўся з Трампам, папрасіў яго прабачэння за рэзкія словы. Зеленскі. Вот. То ён быў давольны, як бы Трамп яму сказаў нейкія рэчы, якія нідзе не гаворяцца. Вот.
Таму я думаю, вот такая сітуацыя, што не павінна такого быць канфармізу, такого балота, пра якое гавораць, а наадварот павінна пытанне вырашыцца ў карысць Украіны. Вот. Але калі, скажем, не дай Бог, пайшло б так, як гавораць тыя балотныя эксперты з лукашыцкага боку, там з іншого, ну то павінна быць так. Павінны быць прадстаўнік народа, і павінна быць Лукашенко, ён адказны за ўладу, ён мае ўладу, ну павінен там быць. Яму павінны быць і пытанні, і так далей. Вот. Ну вот такая сітуацыя. Сябры, падпісанты, гледачы, у чарговы раз нагадваю, што 16 лістапада 2024 года судом Ленінскага района Гародні беларускі крок прызнаны экстрэмісцкім рэсурсам. Калі вы ў Беларусі, то падумайце пра сваю бяспеку. Калі ж вы знаходзіцеся за межамі Беларусі, то на беларускі крок варта падпісацца, напісаць унізе які-небудзь камент пад гэтым відэа і паставіць свае падабаечкі. І, канешне ж, на беларускі крок можна ахвяраваць, каб канал атрымаў далейшае развіццё. Усім дзякуй, хто застаецца ў новым годзе з беларускім крокам, пакрочылі разам і надалей. Зенон Станіславович, а калі была прэзентацыя вашай кнігі «Сам выдат» у Нью-Йорку, вы успомнілі пра тое, што не так даўно была канферэнцыя вольных народаў. Там былі прадстаўнікі Інгры, Пскоўскай рэспублікі, Смаленскай. Вось людзі, якія выказвалі пэўныя ідэі таго, каб аддзяліцца ад імперыі, стварыць нейкія пэўныя такія свае дзяржавы. Скажыце, калі ласка, на вашу думку, пры якіх умовах магчымы распад імперыі? Прямое паражэнне ў гэтай вайне. Калі будзе паражэнне ў гэтай вайне, то распад практычна немінучы. Ён можа быць розны, можа быць вялікі распад, а можа быць нейкі частковы, можа быць нейкі такі, але гэта, безумоўна, будзе. Вот. І от тады вельмі важна, каб былі гатовыя ідэі, гатовыя людзі, гатовыя дакументы. Бо зараз это выглядае поўным маргіналізмам. Там Пскоўская рэспубліка, там некалькі чалавек, яны там пішуць, яны там усё, іх выгналі, ўсё. Некаторыя там смяюцца, это там чепуха, это не чепуха. Вот. Таму што калі пачынаецца распад, то тады ён ідзе хутка, і тады людзі за нешта хапаюцца. І калі нічога няма, вылазяць на паверхню авантурысты альбо крымінальнікі і забіраюць уладу. А калі нешта ёсць, хай сабе хоць невялікая група, ёсць канстытуцыя, ёсць ідэі, ёсць усё. Яны паяўляюцца вот. Таму гэтая работа вельмі важная, тым больш, што хай сабе это не шмат людзей, але за гэтым стаіць вельмі рацыянальная ідэя на выпадак краху імперіі. Рацыянальная ідэя захаваць здаровае тое, што можа быць здаровым. Прытым у іх ёсць і гістарычнае абгрунтаванне. Пскоўская рэспубліка. Калі ласка, яны мелі і войска, дыпламатыю свае. Проста ў гісторыі этой Савецкага Саюза это ўсё было скрыта, ніхто это не ведае. Так было. А Новгарадская рэспубліка. Новгород, ж мова свая была. Это ж всё Москва знішчыла. Вынішчылі цэлы народ. Вот. І культуру цэлую вынішчылі. Вот. Таму у іх ёсць аснова для адраджэння. І Інгрыі таксама. Нават у 19 годзе там же была Інгрыя невялічкая, яшчэ пры бальшавіках там арганізована. Вот. Я ўжо не кажу пра Смаленшчыну. У 90-м годзе, калі яшчэ быў Савецкі Саюз, але ўжо Ельцин там ужо іграў роль, усё тут это ўсё так вот вісела на валасочку. Недзе летом 90-го года я быў у Москве в Верховном Совете. У нас была там делегація, Булахаў, Трусаў, яшчэ там, я ўжо не помню хто. І я размаўляў з старшынём абласнога выканаўчага камітэта Смаленска.
облвиконкому. Такий був Орлов. Вот. І ми з ним розмовляли по поводу Смоленщины. И он каже, что вот у нас такая беда, что у нас земли опустили, нема кому працаваць у районе по 8 тысяч, земли позарастали лесом, Смоленщина упала. И вот, ну, Ельцин выделил нам, сказал, сколько там миллионов, але что робить, нема кому. И так мы говорим. Я кажу, что, знаете что, я вам могу подсказать, что робить. У нас Чернобыльская катастрофа, у нас выселяются целые районы, а у нас районы по 90 тысяч. И у нас проблема, мы там переселяем людей в города и все. Ну, вот давайте этих людей переселим в Смоленщину. И они поднимут господарку, они будут працаваць. Тем больше, что вы повинны ведать, что Смоленщина – это белорусская земля. И он говорит, да, я сам белгородский, но я это знаю. Я изучал историю, я знаю. Да, это, я знаю, что это белорусская земля. Это у нас там же и говорят по-белорусски. Разумеется, для меня это было трошки нечакано, что он так, что он ведает историю и каже. Ну так, вот видите, хорошая идея. Да, каже, я поддерживаю. Но это политический вопрос. Треба вирішати на політичному узровні. Я кажу, что мы полностью, вот, ну, мы оппозиция, все, мы полностью это подтримливаем. Давайте поднимем это питание вот перед Ельциным и все. Вот и вирішимо это питание. Вы не супроть? Не. Но знаете, вот до нас, к нам приезжали вот из Беларуси. Ваш уровень, конечно, ваших работников, он выше. Так. Ну, начинаю говорить, что а где я буду? Разумеете, я их разумею. Я кажу, что, ну, конечно, это ж, в принципе, когда это будет решаться питание, то это не значит, что повинна меняться вся влада, все это остается на месте, вот, але повинны быть певные прерогативы, ну, школы белорусские, все, это же люди переезжают, это одно. Но самое главное, что в область повинна быть долучена до Беларуси. Разумеете? Угу. Вы долучаетесь до Беларуси, вы остаетесь на местах, все это, але отримуете статус, все, иди праца. И он каже, я согласен. Только вот это политичное решение, это, каже, только через Ельцина надо. Это 90-й год, это треба разуметь, когда Ельцин сказал, берите суверенитета там сколько хотите. Так. Вот. Это была ситуация такая. И на наступный день мы споткались с представниками, там были депутаты Орловской области, Бранской области и Псковской области. Я Трусов, Булахов не был, мы только с Трусовым были. И мы с ними спотыкались и обмярковывали эту проблему. Что, послушайте, вот есть такая проблема, значит, вот переселить, ну и вот Смоленская область, как повести, чи вы подтримливаете это? Ну и про Псков все таким чином, как это, значит, они подтримали. Мы уже не говорили, что, ну, на Бранщины мы намекнули, что Бранщина – это Смоленщина некая, это выходит в Смоленскую область. А Орловщина, там так само белорусы на Орловщине живут, и Псковщина тем более. Вот. І ми хотіли так, каб яны ўжо падтрымлівалі гэту ідэю. Яны аднесліся вельмі сур'ёзна, эти депутаты, знаете, ну, над этим надо подумать. Не стали нешта адразу супраць, але над этим надо подумать. Вельмі добрая ситуація склалася. Старшыня областного выканаўчага камітэта Смоленска, депутат Верховного Совета России, так, і вот гэтыя хлопцы-депутаты, яны ўжо ёсць галасы, яны падтрымалі. И супраць были. И супраць былі. А у нас это такое вырашэнне было. Па-першае, беларусы ж туды перасяліліся, паднялі б гэтую зямлю. Там же таксама свае беларусы. І под гэты час берите побольше суверенитетов, мы Смоленщину долучаем. Ну так. Слухайте, я таки был рад, приезжаем в Беларусь, я с Дементеем пробую говорить. Так и так, кажу, вот такие. Что вы говорите? Слушайте, вы думаете, что вы говорите? Какие же это? Да вообще это.
І Дементей так зашчырванеўся, значит, так напалохаўся. А вось якраз Дементей з кім гаварыць яшчэ? З гэтым сакратар ЦК быў такі з Малафеевым, які патрабаваў дыктатуру ўвесці ў Савецкім Саюзе. І ўсё. Калі б у нас замест Дементея быў бы, так сказаць, ну, некі нармальны чалавек некі, так? А замест этого Малафеев быў бы Бразаўскас, вот такого типу людзі, то ўсё было б вырашана. А з гэтымі ой, такое слово некае просіцца нехарошае. А з гэтымі людзьмі, ну, немагчыма. Яны ты Дементей вочы вытарашыў. Што вы говорите такое? Какое это вообще? Как это так? Ён не разумеў этого. Ну, а з Малафеямі нават не гаварыў, таму што это няма ніякого сэнсу з імі гаварыць. Вот. І таму ўсё это павісла, бо які сэнс быў, ну які сэнс это было падымаць, калі вот пагаварылі там з дэпутатамі, ўсё, ну так это ўсё завісла. А это вельмі хутка вырашалася. Ужо ў верасні развітваліся этим Верховным Советом, там праблемы. Это Новагароўская пачалася эта кампанія, ўсё потым 91 год. Але паўтараю, што была сітуацыя, якая не магла быць вырашана ні Народным фронтам, ні апазіцыяй. Яна магла быць вырашана толькі на ўзроўні кіраўніцтва БССР і ЦК КПБ. Тут былі такія людзі, якія не то, што яны не здольныя, яны то не хацелі рабіць. Вот. Таму вот быў такі момант. Так як быў момант у 90-м годзе ў пачатку, это где-то сакавік, недзе сакавік, не помню, 23-й ці які, калі Гарбачоў, калі ЦК звярнуліся да Верховного Совета БССР, да Дементея, каб далучыць Вільню і віленскую эту, пасколькі яны аб'явілі, што яны выходзяць у незалежнасць, ну, і літувісы. І это было рашэнне прэзідыума. І што? Тады быў вялікі страх у гэтых у Ландсбергісе, яны пастаянна нам тэлефанавалі, каб прыехалі і рашыць вопрос. Вот. Но мы разумелі, што это правакацыя, это абсалютнае глупства, это мы цудоўна разумелі, яны хочуць патапіць і нас, і іх. Это элементарныя рэчы. Дуракоў знайшлі. І Саюзіс патапіць, і фронт патапіць. І ўсё. І это самае, яшчэ і кроў пусціць. Вот. Мы это все цудоўна разумелі, і тады мы паехалі, супакоілі, прынялі мемарандум адпаведны. Праўда, мы папрасілі у Ландсбергіса, што давайце нам тэлебачанне беларускае, там 30 минут, давайце школу, давайте рады, все далі. Школа існуе па сённяшні дзень. Яны все зрабілі. Вот, што мы. А наконт этого мы сказали, ну, то правакацыя, безумоўна, мы, кажуць, у гэтай гульні мы гуляць не будзем. Вот, потому что это конец и вам, и конец нам. И, знаешь, как это Москва нас вот так, как дурачков, сутыкнула, и все, такого не будем. Мы не те люди. Мы не Карабах, з этого ничего не атрымаецца. Вот. Так вот, бачите, якія былі ў адным годзе 90-м, якія былі супярэчнасці. З аднаго боку, Москва хацела вот выкарыстаць такую магчымасць, каб тут вот, значит, завязаць і не пусціць Прыбалтыку. Нічого не атрымалася, не на тых нарваліся. Вот. А тутака, калі была магчымасць, это вот, ну, некалькі месяцаў, ну, паўгода, можа, до конца 90-го, можна было это вырашыць. Не было з кім это рабіць. Калі б на месца гэтых людзей былі некія, ну, не знаю, там, не Гілевіч, там, некія нацыянал-камуністы. Ну, у нас нацыянал-камуністаў і ў БССР не было. Некалькі чалавек толькі можна пералічыць на адной руцэ. Это хто там, Краўчынку зрабілі, яго зрабілі. Вот, хто там быў, Гілевіч там быў, Іосиф Наумчык там быў у Віцебску, там, ну, некалькі чалавек былі. Ну, Ляшковіч такі быў маладэчны, ён нам. Было некалькі такіх людзей, якія былі, но яны не валодалі вярхоўнай уладай. Вот. А скажем, у Літве, у Эстоніі усе камуністы, яны былі нацыянальныя. Бразаўскас, каб не Бразаўскас, то і Саюзіса не было. Ён усё дапамог. Потым Народны фронт адкуль пашоў? З Эстоніі. Хто яго прыдумалі? Эстонскія камуністы. Вот такая штука.
Вот. І потім це пішов як національний рух. Потім Латвія, Білорусь, Украина, Грузия, все вот так вот пошло. И все так национальный рух развалил этот Советский Союз. Бо наивеликшая демократия – это национализм, это национальный рух. От весны народов пошли национальные рухи, почалась демократия, середина 19 століття. Основа демократии – национализм. Элементарные речи. Вот. И у нас так вот вынищили, что вот... Но только теперь, коли, допустим, вариант, что Россия разваливается, Путин терпит поражение, то тогда Смоленщина будет вольной и будет белорусской. Все будет, мы вернем. Зінон Станіславович, на сённяшні дзень мы, як беларусы, можна сказаць, з'яўляемся такой планетарнай нацыяй. Шмат выехала, колькі невядома, беларусаў знаходіцца па-за межамі бацькаўшчыны. Што рабіць на сённяшні дзень, каб адрадзіць свой дом і куды нам імкнуцца? У еўразвяз, балта-чарнаморскі звяз, альбо быць незалежнымі і сябраваць з усімі. Што рабіць? Вельмі правильно вы заўважылі, што беларусы робяцца планетарнай нацыяй. Мы зараз робімся падобнымі на жыдоў. Нас дыскрымінуюць ва ўсім свеце. Это факт. Праблема уладкавацца на працу і з дакументамі, і атрымаць статус, і ПМЖ, і гэтак далей. Вялікая праблема. І ўзнікае пытанне, навошта это робіцца? Навошта вводзяцца санкцыі супраць народа, які выступіў супраць рэжыму, супраць дыктатуры, за дэмакратыю, супраць вайны. І гэты народ гнобяць, рэпрэсуюць, кідаюць у турмы. Тысячы, дзесяткі тысяч людзей у турме. Многіх загінулі. Чаму іх дыскрымінуюць? Яны ўцякаюць. Мільён уцёк. І іх дыскрымінуюць. Санкцыі, якія ўводзяцца, яны ўводзяцца супраць гэтага народа. Не мае права, скажем, набываць падтрыманае адзенне. Но людзей шмат бедных у Беларусі. Яны з этого жылі. Чаму? Супраць каго санкцыі? Туалетную паперу нават не можна, лекарствы не можна. Это што, супраць Лукашэнкі? Супраць рэжыма? Што гэта такое? Вот это шмат пытанняў узнікае. А вынік які? А вынік такі, што эканамічныя санкцыі штурхнулі рэжым і эканоміку ў Расію. Яны з патрахамі пайшлі зараз у Расію. Гандаль, які быў напалову ў Еўропе, ён увесь пайшоў у Расію. І пакуль расійская ваенная машына працуе і дае магчымасці, кажуць, зарабляць там, да гэтага часу яшчэ эканоміка трымаецца, але яна пайшла ў Расію. І калі потым узнікне пытанне аб стварэнні новай незалежнай Беларусі, у нас праблемы, таму што у нас абсалютна аднабокая эканоміка атрымліваецца. Вот это один момент. И другий момент. Вот уводятся санкции супраць этого народа фактично. Пропаганда же это бачыць. И она гэтаму народу кожны дзень по тэлебачанні показывае. Вы поглядите, что яны з вами робяць. Вы поглядите. Вот яны якія. Вот это НАТО. Вот они на нас хотят напасть. Вот яны что робяць. И что супроць гэтага можно сказать? Но люди ж бачаць. И вот вынік другі. Пацвярджаецца некаторымі даследаваннямі, хаця я там не надта веру ў іхную дакладнасць, але гэта пацвярджаецца, што павялічылася за часы вайны колькасць беларусаў, якія падтрымліваюць Расію. Яны лічаць, што трэба быць з Расіяй. Значит, яны штурхаюць не толькі эканоміку, і рэжым штурхнулі з патрыхамі, яны нават народ, вось, які ўжо на захад процентаў 10 прыбавілася, можа і болей. Вот, якія на захад, бачыш, што так захад наш жа вораг. І хто это робіць? Это робяць тыя палітыкі, якія ўводзяць вот гэтыя санкцыі супроць народа.
Пад відам таго, што яны з рэжымам змагаюцца, ну і выкарыстоўваюць усякія тут агентурныя тут всякие офісы, тут всякие кабінеты, тут всяких латушак і ўсё такое. Выкарыстоўваюць вот эту публіку. Вот, гнобяць гэты народ. Так вот, з гэтым звязана і дыскрымінацыя па ўсім свеце. Яны не могуць, ну чым вы можете это растлумачыць? Як толькі беларус, значыцца, неважна, дзе ты ёсць, ці ў Нідерландах, ці ў Чэхіі, там, ці ўсюды узнікаюць праблемы. Я ўжо не кажу пра Літву. Таму што найбольш антыбеларуская пазіцыя, найбольшы вораг Беларусь – это Россия. Другие ідуць цяпер літувісы. Літва. Вот што парадаксальна стала. Это вынік з гэтымі вот санкцыямі, з гэтымі пераследамі этих людзей толькі таму, што беларус, толькі таму, што чалавек некалі быў у войску, ваяваў у полку Каліноўскага. Яго не прынялі, не прынялі, паехаў у В'етнам, яго здалі, ён у турме зараз. Што вы робіце, господа? Што за палітыка такая? Все забыто. Забыты 90-е гады. Вот тое, што я расказваў, калі Москва патрабавала праз Дементея забраць Вільню. Во гэты чалавек паехаў туды ад фронту, я ўжо быў дэпутатам, і сказаў, што гэта нічого не будзе, это все афёры, все это кажуць. А калі б это быў бы Жириновский? Все, ребята, отдавайте Вільню. Подняли б этих камуністаў, зрабілі б закалат, авантуру, зрабілі б гарачую точку тут, все б зрабілі. Ну не на тых нарваліся. Яны то нічого не помняць цяпер. Яны нічога гэтага не помняць. Вот это уражвае надзвычай, што вот эта палітыка, тут нямецкая палітыка вот сваіх інтарэсаў, потым вярнуцца да адносінаў з Расіяй, мець танны газ, мець танную нафту, мець замест Беларусі гэты мост, так сказаць, каб это не яна была, кажуць, ну, залежная эканамічна ўсё. Вот гэтая палітыка, яна ўплывае зараз, ну, на ўсе адносіны да Беларусі. Таму што прыбалтыйскія краіны, яны заўсёды былі пад уплывам нямецкай палітыкі. Немцы рабілі палітыку і через Латвію, і через Літву, і цяпер это робяць. І гэтыя ўсе санкцыі, гэта квайпецкія тэрміналы, гэтая чыгунка, это ўсё нямецкая палітыка. Маленькія краіны, яны робяцца, ну, аб'ектамі ці суб'ектамі чужой палітыкі. Мы это бачым усё. И вот то, что вы сказали, что мы робимся планетарной нацией, так вот мы робимся габрэйской нацией. Что мы зараз пераследуем во ўсім свеце. Не так, як габрэі, безумоўна, але мы робимся неким проклятым народом. За что? Мы змагаемся супраць дыктатуры, супраць России. Вот. Так вот, гэта трэба зразумець, што мы, беларусы, наш лёс, наша будучыня, наша культура, наше існаванне залежыць ад нас саміх. Не шукайце сяброў. Мы павінны адзін аднаго падтрымліваць, дапамагаць, аб'ядноўвацца. Нас у свеце каля 3 мільёнаў цяпер. Тут, на захадзе, трэба ствараць альтэрнатыўную Беларусь. То, што стварылі нашы эмігранты пасля вайны. Яны тут стварылі цэрквы, яны тут стварылі палітычныя арганізацыі, тут Рада БНР, яны стварылі выдавецтвы, выдавалі кнігі, выдавалі газеты. Все было, это была альтэрнатыўная Беларусь. Літаратура тут акула, якія паэты наши, пісьменнікі, Салавей, Арсеньева. Десяткі людзей. Іх было, а колькі іх было? Іх было 5000 прыехала в Амерыку. Цяпер нас каля 3 мільёнаў па ўсім свеце. Так вот, мы, беларусы, павінны зараз ратавацца такім чынам, што нас шмат. Мы павінны, я думаю, мы павінны стварыць сусветны беларускі кангрэс. Вот эта ідэя, якая выказана была у гэтым годзе, у верасні, на з'ездзе беларусаў свету
у Торонто, беларусаў Паўночнай Амерыкі. Америки, прабач. Вот. Яна выказана была Ганнай Сурмач. Вот эта ідэя. Вось гэта ідэя хорошая. Вот. І таму мы разумеем зараз каштоўнасць нашай мовы, мы ведаем нашу культуру, хто не ведае, можна вывучыць. Вот. Мы павінны тут на захадзе ствараць свае школы, мы павінны ствараць свае структуры, каб сродкі збіраць. Мы павінны, каб дзеці вырасталі ў беларускай мове, ў беларускай культуры. Нас вельмі шмат, паўтараю, вельмі шмат. Нас мільёны. І па ўсім свеце. І зараз магчымасць сувязі ёсць велізарная, ёсць інтэрнэт. Вот. І вось гэта павінна зараз працаваць для тых беларусаў, якіх выгналі з бацькаўшчыны. Вот. Мы павінны тут альтэрнатыўную Беларусь яднаць, ствараць. І яны, тыя, якія праводзяць палітыку дыскрымінацыі, вот, яны штурхаюць нас на гэта. Так як некалі габрэяў штурхалі, вот это антысемітызм штурхаў усё, вот яны аб'ядноўвалі, так і нас. Вот. І далей. Наша будучыня, дзе нам быць? Наша будучыня, наш дом, это Беларусь. Это нам Богом дадзеная зямля. Это наша тэрыторыя, это наша гісторыя. Мы выраслі з этой зямлі, і мы на яе павінны вярнуцца і там быць. Вот што, там трэба думаць пра наш дом. Што ж цяпер захапілі гэты дом ворагі, таці там усялякія. Сёння яны там, заўтра іх не будзе. Заўтра павінны прыйсці мы. Вот. Таму дом наш там, і мы павінны думаць, каб гэты дом вызваліць, каб ён квітнеў, і там наша, так як габрэі думалі, па ўсім свеце яны былі распаўсюджаны, але яны хацелі вярнуцца на зямлю абетованую, не вярнуліся. І зрабілі цуд, яны адрадзілі іврыт, не было ўжо этой мовы, яны адрадзілі. А у нас што? У нас жывая мова, у нас жывая літаратура, усё ёсць. Толькі у галовы набэсцілі Москва столькі людзям, што яны не могуць зразумець, зачем этот язык говорить. Так вот, задача, каб людзі думалі, сваім гонарам, сваёй нацыяй, сваёй мовай, сваёй культурай. У нас это ўсё ёсць. У нас лепшае зараз становішча. Вот такім чынам. Так што вы апісваеце, што тут так цяжка сталася ўсюды. Цяжка каму, а калі было лёгка. Але я паўтараю, нас шмат. Нас каля 3 мільёнаў за мяжой. Вот мы жывём у асноўным у дэмакратычным свеце. І пераследуюць нас, но нічога, не забіваюць. Мы можам аб'яднацца. Мы можам ствараць свае школы. Мы можам, нават калі школы не будзе, мы можам онлайн ствараць свае школы. Это меней будзе каштаваць. Але залежыць ад сем'і, ад бацькоў. Усё, захаваць нашу мову. І ў бліжэйшы час, бо яны ж не вечныя, ўсе тыя Пуціны і тыя самыя хакеісты. Іх не будзе. А мы вернемся ў наш дом і пабудуем яго, адбудуем яго лепшы, чым ён быў. Вот так вот. Я не бачу тут вялікай. Адна бяда, я паўтараю яшчэ, жыццё кароткае. Таму што ўсё хочацца бачыць, каб яно было вот, пры тваім жыцці. Кожны чалавек так думае. Вот. Таму такая справа, што тэарэтычна, ідэйна это ўсё ёсць. А вот задаюць пытанне, а як это зрабіць? А як это што? Вот это ёсць галоўнае пытанне. Як это рабіць? Трэба людзі. Трэба энтузіязм, трэба ўсё, але аснова ёсць. Аснова ёсць. І калі задаць на пытанне ў такім вот плане ідэёвым, дык і адказ ёсць. А вот за работу брацца, это ўжо канкрэтыка, это канкрэтныя людзі. І тут можа аказацца так, што ідэі плаваюць, ідэі хорошыя, мы тут выказалі, я лічу добрыя ідэі. А як іх ажыццявіць? Трэба людзі. Вот. Таму калі ёсць такія людзі, хай не задумаюцца над гэтым. Таму што, каб пачаць, не трэба мільёны. Трэба некалькі чалавек. Каб пачаць хорошую справу. І потым ўсё пойдзе. Вот. Калі будзе разуменне, усведамленне, жаданне падтрымаць. Вот. Зенон Станіславович, і напрыканцы, што б вы пажадалі беларусам у бацькаўшчыне і беларусам расцярушаным па свеце? Галоўнае, што
Чалавек, па-першае, павінен не баяцца. Зараз страх апанаваў людзьмі. Не трэба баяцца. Баяцца, баязлівасць – гэта грэх. Па хрысціянству это грэх. Баяцца не трэба баяцца зла. Са злом можна змагацца всялякім чынам, і актыўна, і пасіўна. Але самае важнае змаганне са злом – это выхоўваць і вырошчваць і зберагаць дабро. Дабро ў сябе, у сваёй душы, у сваіх дзецях, у сваім народзе. А дабро – гэта наша мова беларуская, наша культура, наша гісторыя, наша імкненне да будучыні, наша вера хрысціянская, наша традыцыя. Гэта ўсё добра, наша мараль, наша павага да бацькоў, да дзяцей, да другіх людзей. Наша імкненне станавіцца на лавачку, здымаючы боты. Это наша культура. Гэта ўсё ў нас, это наша ментальнасць, павага да другіх. Вот гэта трэба захоўваць. Вот. І калі гэта ўсё будзе, ўсё будзе нас лучше. Оно працуе само сабой тады. Калі гэта захоўваецца, дабро, ментальнасць, разуменне, калі гэта мы разам, яно працуе само сабой тады. Вот. Так вот, гэта залежыць і для тых беларусаў, якія там знаходзяцца, на бацькаўшчыне, і якія ў чужым свеце. Прытым, мы гаворым, што ой, там як цяжка у Беларусі, там і турма, і ўсё. Паверце, тут не лягчэй. Жыць на чужыне, чужых людях, вельмі цяжка. Вельмі это кожны вам скажа, хто тут пражыў, як тут цяжка, як тут цяжка. Усе людзі, якія ў Беларусі там былі, божа мой, дактарамі навук, там тым, лекарамі, то яны зусім другой працай займаюцца, бо трэба выжываць. Вот. Таму трэба разумець, што тыя каштоўнасці, пра якія я кажу, яны аднолькавыя, што там, што тут. Мы адзіны народ, адна нацыя, ці там, ці тут. Мы не павінны раздзяляцца, таму што паяўляюцца такія, што вот ты тут, там, они паехалі, в Амерыке жывуць, даляры на дрэве растуць. Вот, это глупасці. Мы адзін народ, адна нацыя, у нас адна культура, і нам і там цяжка. І мы павінны памагаць сабе. А памагаць сабе – это значыць сваё берагчы, памагаць, развіваць на будучыню. Тады там, дзе мы застанёмся, там будзе наш дом. Вот. Ну, это такія рэчы, якія зразумелыя, але каб іх ажыццяўляць, першае, што павінна быць, это высілак волі. Воля павінна быць да адстойвання дабра, да мовы, да ўсяго. Ну і не баяцца. Дзякую вам за гутарку. Я тут задумаўся, што вельмі шмат гаворыцца, але гутаркі нашыя, я думаю, гэта наша гутарка, яны павіснуць у паветры. Чаму? Такая рэчаіснасць, што... Вы ж самі нам прыклад паказалі з кніжкай вашай. Ну так. Вось з гэтай. Сам выдат. Кніжка, якая знікла, напісаная была ў 70-е гады, а потым яна раз і ўсплыла. Таму я думаю, што ідэя, калі яна ёсць, яна заўсёды знойдзе сабе выхад. Правильно думаецца. Я толькі кажу, што у нас як бы няма недахопу на добрыя думкі. Шмат разумных людзей выказваюць, все зразумела,
Але так неяк яно застаецца. Ну і ёсць другія прычыны. Вот. Таму будзем старацца, што калі выказаныя нейкія думкі, ёсць людзі, якія падтрымліваюць гэта, яно будзе мець працяг у практычным жыцці. Это важна. Вот. Гэтая кніжка, яна чаму я яе выдаў, таму што 50 гадоў таму напісана аб сённяшнім дні. Таму важна, безумоўна, важна, каб добрыя думкі, добрыя словы, каб яны былі. Яны не прападаюць. Як, дарэчы, не прападае всякая добрая справа. Вот. Таму дай Божа, каб тое, пра што мы гаварылі, для некага было б карысна паслухаць, і нехта нешта сабе ўсвядоміў добрае ў сваім жыцці. Дай Божа. Жыве Беларусь, жыве вечна. Жыве вечна. Дзякуй вам яшчэ раз. Шаноўнае гаспадарства, гэта былі падземныя гутаркі з лідарам нацыянальна-вызвольнага руха «Вольная Беларусь» Зянонам Станіславовичам Пазняком. А я нагадваю, што на беларускі крок можна падпісацца пры ўмове, што гэта для вас з'яўляецца бяспечным. Таксама на беларускі крок можна заданаціць, каб канал атрымаў далейшае развіццё. Ну і, канешне ж, напісаць унізе пад гэтым відэа камент і паставіць свае падабаечкі. Усім дзякуй, хто падтрымоўвае беларускі крок. Мне ж застаецца толькі сказаць: да чарговых крокаў, сябры, пакрочылі разам. Жыве Беларусь і слава Украіне!